Вітаю, Александр, Давайте з тебе ви, починати. ви учора былі на фестывалі юнацтва? Не, хлопцы, скажу шчыра, я амаль не хожу на канцэрты зараз, таму што мне на іх фізічна дрэнна становіцца. Не магу выносіць зараз гучныя гукі Угу. і нейкія там натоўпы. Вось апошні канцэрт, на якім я быў, это, напэўна, варушняк. І то я туды зайшоў там на пару гадзінак. Ну, пасля паўночы не спаў, таму канцэрты дакладна зараз не маё. Магчыма, гэта нейкія флэшбэкі там 20-го году, магчыма, нейкія мае іншыя ментальныя праблемы, але ну вось студыйны варыянт музыкі зараз для мяне адзінае выйсце. Угу. Я учора на гэты фестываль заходзіў і нешта я зразумеў, што хутчэй за ўсё гэта не пра мяне было, таму што 5 гадзінаў на нагах стаяць. І гэта ўжо не юнацтва зусім. Калі адыходзіў да сну, дык так калені стралялі. Это немагчыма было просто. Алексей, а Ну тебе там вось на партугальшчыне? вось мы падабраліся ўжо да гэтых сядзячых заляў, Да. гэтых павольных канцэртаў. Ну вось як Тул, напэўна, ладзілі у Таўрон-арэне ў Кракаве Угу. канцэрт, у іх там, наколькі я ведаю, была сядзячая заля. Ну вось прыйшлі людзі, паслухалі музыку, сказалі дзякуй і пайшлі сабе. Ніякіх каленяў, ніякіх спін хворых, усё добра. Згодны. Так што, сябры, займайце вольныя месцы. Будзем пачынаць 11 выпуск падкаста «Медыа Жаба», дзе мы будзем размаўляць пра беларускую журналістыку. Да нас у госці завітаў журналіст, аўтар канала Міністэрства культуры, аўтар ўжо 2 кніг Александр Чарнуха. Як заўсёды, з вами Алексей Карпека і Алексей Вашкевіч. Прывітанне. Будзем размаўляць пра разныя штукі. З чаго пачнем? Можам пачаць з новай кнігі. Вы напісалі новую кнігу на наступным тыдні. Слухачы, на гэтым ужо тыдні будзе прэзентацыя ў Варшаве. Распавядзіце, калі ласка, пра што яна. Гэтая кніга называецца «Гвалт». Калі свінні яны былі смешныя, шмат каму падаваліся смешнымі, шмат каму не падаваліся. Вось, але казалі, што ну ўсё смешна, ўсё пра нашае жыццё і гэтак далей, то «Гвалт» ён будзе амаль не смешны. Там ёсць адно апавяданне, якое такое, ну, метафізічны сябручок свінняў. Это апавяданне «Рука», яно ўжо ёсць у публічным доступе, я яго рэлізіў. Вось, гэта такое кропка у груздзеўскім сусвеце, далей пачынаецца зусім іншая гісторыя. Гэта 10 апавяданняў, яны на розныя тэмы, але аб'яднаныя тэмай гвалту, фізічнага, псіхалагічнага, рознага гатунку гвалту. Вось, і гэтыя апавяданні, яны тым ці іншым бокам нейкім даследуюць вось менавіта беларускую гэтую сістэму. Гэта не абавязкова дзяржаўная сістэма. Гэта гэта сістэма нашых міжчалавечых нейкіх стасункаў, сувязяў. Вось, і тэмы, якія закранаю, яны зусім розныя. Магчыма, камусьці нешта скажа назва апавядання «Дзельба кабанчыка». Мне падаецца, што яна вельмі такая актуальная, яна вельмі добра сама пра сябе кажа. Ну і плюс гэта такі дыялог з класікай беларускай літаратуры, з апавяданнем Карамазава, якое таксама называецца «Дзельба кабанчыка». Вось, але з нечаканым, магчыма, для кагосьці твістам сюжэтным. Ёсць апавяданне «Глобстар». Я яго, дарэчы, планую прачытаць на прэзентацыі. «Глобстар» гэта такі тэрмін, якім апісваюць нейкую нявызначаную арганічную масу, якую выкідвае з акіяна. То бок нехта лічыць, што гэта нейкія суперкальмары, нехта лічыць, што гэта кіты, парэшткі кітоў, нехта, што гэта проста багавінне, але вучоныя па ўсім свеце так і не могуць ідэнтыфікаваць, што гэта. Вось проста нейкая куча гнілога ці то мяса, ці то багавіння ляжыць на беразе акіяну, і ніхто не можа зразумець, што гэта на самой справе. Вось. Карацей,
вельмі розныя па складніку апавяданні, у якіх, як і ў свіннях, міксуецца вельмі фікшн і нон-фікшн і нейкае рэальнае і сюррэальнае. Таму я спадзяюся, што вы зацэніце, першы зацэніць. Спадзяемся, што зацэнім. Зноў ж такое, ну, можа, дзіўна, не дзіўна, але чаму такая змена настрою у вас была, калі першая кніга, яна, як распавялі, яна насамрэч была смешная. Калі я чытаў, я з Грузіі вылятаў у Польшу і падумаў, ну вось пачну чытаць, потым працягну, можа, там у самалёце там ці як прылячу. Я не мог атрывацца. Я просто пакуль у залі чакання быў, за 3 гадзіны прахлынуў, хахатаў, на мяне грузіны глядзелі як на дурнога, можа быць. А чаму цяпер такі настрой у вас і вашай кніжкі? Мне хочацца размаўляць на іншыя тэмы зараз. Мне хочацца і даследаваць свае нейкія там межы, з чым я магу працаваць, з чым я не магу працаваць. Пісьменніцтва для мяне гэта эксперымент, таму што я не прафесійны пісьменнік, я не скончыў там нейкіх літінстытутаў і ўвогуле не з літаратурнай тусоўкі чалавек. Вось, таму гэта такая для мяне эксперыментальная з'ява. Я працую з тым, што мне цікава, з нейкімі сюжэтамі, якія прыходзяць у галаву, і ну вось цяпер мне было цікава папрацаваць менавіта з гэтым матэрыялам, паспрабаваць сябе ў несмешным жанры. Хаця там таксама хапае іроніі, сарказму, і напэўна нехта нават будзе смяяцца з таго, што там апісваецца, хаця на самой справе вось я атрымліваў некаторыя водгукі, людзі казалі, што ну самае жудаснае пачынаецца, калі ўжо фінальная кропка стаіць у апавяданні. У меня пытанне вось наконт кнігі, што можа быць найбольш складана, з якімі складанасцю вы сутыкнуліся, вось калі вы напісалі першую кнігу, да, і вось цяпер другую. Што найбольш складанае, вось калі вы пісатель-пачатковец, да, вось у вас не было ніякіх там, вось вы кажаце, у літаратурнай тусоўцы вас не было, то бок і кантакту асаблівых нейкіх таксама не было. Што вось для такога літаратара-пачаткоўца, які прыходзіць з журналістыкі ў беларускую літаратуру, вось што найбольш складанае для вас было? Ну, натуральна, вось гэты шлях з таго, як ўжо ты паставіў кропку, і ў цябе ёсць гатовы рукапіс, да пошуку выдавецтва і выдання кнігі, таму што вось свінні, арыгінал свіней, гэта быў сам выдат, я друкаваў іх за ўласныя грошы, таму што я прыносіў кнігу ў беларускія выдавецтвы, якія тады яшчэ працавалі ў Беларусі, таму што гэта было ў 21 годзе. Вось, мне казалі, кніга класная, але прабач, гэта небяспечна яе выдаваць у Беларусі, мы не возьмемся гэтага рабіць. Пасля я з'ехаў, выдавецтва ў Варшаве тады яшчэ не было, тады яшчэ кнігаўку не закрылі, вось, і яна працавала ў Беларусі. І у мяне не было ніякага выйсця, як толькі вось за ўласныя грошы надрукаваць першы наклад, пасля другі наклад, то бок і самому вось гэты фул-цыкл ажыццяўляць, то бок карэктура, рэдактура, макет, вокладка, дызайн, дыстрыбуцыя, маркетинг, усё гэта я рабіў з дапамогай сваіх сяброў. Вокладку малявала моя жонка, гэта была просто вось карціна алеем, якую яна намалявала у хаце. Пасля мы рабілі там яе скан, і з яе атрымалася вокладка. З беларускімі свіннямі ўжо было прасцей, таму што да мяне ўжо звярнуўся Янушкевіч і прапанаваў выдаваць беларускіх свіней.
І вось праз год пасля таго, як выйшлі свінні па-руску, ўжо з'явілася беларускамоўная версія, якую зрабіў Алесь Плотка. Я не хацеў сам перакладаць свіней, таму што гэта не натуральна, калі ты сам перакладаеш свой твор, гэта будзе проста механічны пераклад, а мне хацелася, каб там было нешта іншае, іншы погляд на гэты тэкст, каб ён уже жыў сваім жыццём. Ну, Алеся добра атрымалася, і беларускіх свіней прадалося больш, чым свіней в арыгінале. Вось, гэта таксама добры паказчык, што запатрабаванасці, па-першае, беларускай літаратуры, беларускамоўнай літаратуры, а па-другое, вось якасці перакладу гэтага тэксту. І вы ацэньваеце, колькі на гэтай свінаферме ўжо асобнікаў, колькі вы прадалі тысяч экземпляраў? Колькі галоў? Колькі галоў? Вы ж будзеце пасля монтаваць гэта ўсё, так? Не. Не будзем. Ну, глядзіце. Монтажная склейка. Кніжку чытаюць зараз прыкладна ў 60 краінах. Вось, самыя экзатычныя там замаўленні гэта там Канада, Бразілія, Новая Зеландыя, Паўднёвая Карэя, Ірак, Аўстралія. Вось, па гэтым можна адсачыць, у прынцыпе, геаграфію рассялення беларусаў цяпер. Як я разумею, вам ці можна з гэтых грошаў, якія ці ёсць увогуле прыбыль з гэтага, і ці можна толькі пісьменніцтвам беларускім жыць? Трэба яшчэ што-небудзь рабіць? Я не ўпэўнены, што нават не беларускім пісьменніцтвам можна жыць, таму што для гэтага трэба шмат кніжак выдаваць. Вось, роялці па ўсім свеце, яны не вельмі вялікія, не вельмі вялікі адсотак прапаноўваюць выдавецтва пісьменнікам, таму я б сказаў, што гэта прыемны бонус. І плюс гэта адкрывае нейкія іншыя магчымасці для пісьменнікаў. Напрыклад, там вядомыя пісьменнікі, сусветна вядомыя пісьменнікі, яны пішуць калонкі для сусветных выданняў за добрыя грошы, за добрыя ганарары. У іх ёсць такія прапановы. Яны могуць жыць у нейкіх літаратурных рэзідэнцыях, якія не прапануюць табе толькі акамадейшн і там 500 еўра на месяц на пакрыццё тваіх выдаткаў. Таму для іх адкрываюцца нейкія іншыя магчымасці. Я думаю, што так яно працуе па ўсім свеце, і толькі там нейкія, зусім ужо паспяховыя прыклады, калі ты там прадаеш свае кнігі нейкімі там мільённымі накладамі, могуць забяспечыць табе фінансавую стабільнасць, плюс там продаж правоў, плюс там экранізацыі, плюс яшчэ нешта. У такім выпадку, канешне, ты можаш сказаць, што я магу жыць з літаратурай, не проста жыць, а жыць прыгожа. Окей. Увогуле, нешта мы пачалі пра кнігі, не пачалі падрабязней пра кнігі, не пачалі з таго, што вы ўвогуле былі журналістам. І з чаго вы вырашылі гэтыя кнігі пісаць? Вам хацелася сысці з журналістыкі? Ці гэта было, рвалася ў вас гэтае слова, і яго патрэбна было ў друкаваным выглядзе пакінуць? Што гэта было? Што гэта быў за імпульс такі? Я не скажу, што я сышоў з журналістыкі. Я ўсё ж такі лічу, што Міністэрства культуры больш такі не блогерскі, а журналісцкі праект. Вось, што тычыцца літаратуры, то гэта быў 2020 год. Я тады працаваў вельмі шчыльна на пратэстах, амаль кожны дзень. Мы працавалі тады без выходных па 16 гадзін на дзень. Вось, і гэта быў нон-стоп. Я працаваў і журналістам, які вёў нейкія рэпартажы з-за месца падзей. Працаваў журналістам, які проста там у рэдакцыі прымаў інфармацыю, апрацоўваў яе таксама. І гэта такі, праца, канешне, якая вельмі псіхалагічна ў першую чаргу выматвае.
І тады трэба было шукаць выйсце эмоцыям, таму што ну вось падчас такой працы, вельмі шчыльнай працы, рэпарцёрскай працы, эмоцыі гэта такая раскоша, якую ты не заўсёды можаш сабе дазволіць, просто таму што ты мусіш прымаць першую чаргу прагматычныя рашэнні. Я шмат бачу вось нейкіх эмацыйных рэакцый падчас гэтай працы ад сваіх калег у тым ліку. Вось і гэтыя эмоцыі час ад часу ставілі просто пад удар бяспеку іншых калег. То бок яно так не мусіць працаваць, і нейкія эмацыйныя рэакцыі у тым ліку ў соцсетках таксама мне не хацелася пакідаць у той час. Таму я вырашыў, што трэба вось гэтыя свае эмоцыі у нейкі мастацкі твор запакаваць і пачаў пісаць кнігу. Гэта такое падарожжа ў адзін бок было без зваротнага квітку, таму што у мяне не было сюжэту нават у галаве. Я просто пачаў пісаць, і яно складалася просто як пазл з навін, якія тады з'яўляліся ў публічнай прасторы. То бок вось я пісаў, мне скончыўся матэрыял для працы, а пасля там якая-небудзь Качанова што-небудзь ляпне, я думаю, ага, ну вось гэта можна працаваць ужо, ну давай, свежая глава ўжо для свіней з'явілася. Вось так з нейкімі перапынкамі я пачаў пісаць у кастрычніку 2020 года і скончыў у красавіку 2021. То бок вось там з невялічкім перапынкам на свой складаны стан і там пачатак тэрапіі антыдэпрэсантамі, вось я напісаў свіней. Гэта было не тое, што там вось у мяне ёсць амбіцыі пісьменніцкія, я зараз як вам напішу, каб усе афігелі. Не, просто трэба было выйсці знайсці, я яго знайшоў, а калі ўжо ў цябе тэкст на руках ёсць, ты думаеш, ну я ж не толькі для сябе яго напісаў, трэба з ім нешта рабіць. Ну вось і пачаў шукаць нейкія варыянты. Варыянт знайшоў вось такі. Дзякуй Богу, былі нейкія там грошы, каб просто за іх надрукаваць кнігу. Добра. Паколькі мы ўжо закранулі тэму з YouTube-каналам, я бы хацеў больш пра яго распытаць. Міністэрства сепультуры хутка будзе 2 гады, так? Ужо 3. А уже 3? Алексей, Не, 25-й год. Не. на- Не. Я уже сам забыл это все. Нет, напэўна, Ну, гуманитарий, два. ну что тут? У 2-3. 2023-м Два, 10... так. Ага, 2 гады? У І- 4 сакавіка 23 Ну, хутка. Окей. І я так разумею, што вы успрымаеце свой YouTube-канал як нейкі працяг сваёй працы музыкальным журналістам, правильно? Так. Не як вось нейкі музыкальны блогінг, а вось менавіта музыкальная журналістыка. Як увогуле паўстаў гэты праект? Ага, у нас 10 хвілін. Так. Чамусьці странно. Ты что, не У меня- заплатил за Zoom, Алексей? Якого Да не чёрта? должен был заплатить. О, курва! Окей, Нету, я- пересдадим. Давай, Так, подожди, задавай своє я- питання. Ладно. Давай. У меня пытанне, вось чым вы задаволены, чым не задаволены адносна Міністэрства сепультуры, як увогуле паўстаў гэты праект? Адкажыце на гэта, а потым мы пра іншае яшчэ пра яго пагаворым. У мяне Конечно. некалькі пытанняў. Калі я толькі пераехаў у Польшу, беларускія медыа амаль не пісалі пра беларускую музыку. Ну, то бок, ты вось просто чытаеш нешта і не бачыш там нічога, што б тычылася беларускай музыкі, а гэта, як мне падаецца, вельмі важна, просто ствараць кантэкст, абмяркоўваць сваіх, бо гэта адбудоўвае нас ад іншых краін, ад іншых наратываў і просто стварае нейкі свой сусвет, у якім просто ёсць свае таблоіды, што цалкам натуральна, ёсць свае там героі, ёсць свае злодзеі, і мы вось пра іх спрачаемся, мы іх абмяркоўваем, і гэта цікава сапраўды. Все пачалося з тэлеграм-канала.
з вельмі сціплай і неамбітнай назвай беларуская музыка. Вось я яго запусціў першапачаткова і пісаў там пра свае нейкія любімыя альбомы. Не абавязкова нейкія новыя, просто пра любімыя альбомы, якія мне падабаюцца, якія я слухаў раней, якія слухаю зараз. Вось. І пасля зразумеў, што YouTube гэта самая эфектыўная пляцоўка, у прынцыпе, каб даносіць свае думкі, каб нешта распавядаць. Таму што паралельна ў мяне там было, я пісаў тэксты для 2-3 медыа пра музыку, вось быў тэлеграм-канал, і вось каб канчаткова стаць ужо паўнавартасным музычным медыа, мне не хапала, вось, відэакантэнта. Таму вось і з'явілася Міністэрства сепультуры, у якім я проста рабіў і раблю тое, што мне падабаецца. Першае, распавядаю пра нейкія цікавосткі сапраўды з свету беларускай музыкі. Па-другое, вось ёсць там асобны напрамак, гэта трэш-кантэнт. Это тое, што я рабіў ужо вельмі даўно, яшчэ падчас працы на Ultra Music галоўным рэдактарам. Я пісаў справаздачы з песні году, пасля былі гэтыя справаздачы на онлайнеры. Вось цяпер у мяне ёсць такая таксама ніша, якую я закрываю, гэта ўжо нейкі такі фірмовы від контенту. І плюс я распавядаю пра нейкія цікавыя сучасныя гурты, пра нейкіх сучасных артыстаў, якія таксама заслугоўваюць увагі. На жаль, гэта не заўсёды там збірае шмат праглядаў, але я не толькі на прагляды арыентуюся, калі раблю гэты канал. Ось, усё вельмі так міксуецца. Не стараюся, каб адзін нейкі напрамак, адзін нейкі жанр не збіраў нейкую перавагу. То бок гэта заўсёды і гістарычныя нейкія там выпускі пра цікавыя гурты, якія былі даўно, нейкае рэтра такое і трэш, і вось сучасны кантэкст, з якім таксама вельмі цікава працаваць. А задаволеная колькасцю праглядаў? Так, абсалютна. Калі я толькі пачынаў, ніхто не верыў, што беларуская музыка па-беларуску будзе збіраць там нейкія там дзесяткі тысяч праглядаў, умоўна кажучы. Вось казалі, столь гэтага праекту, гэта там 2-3 тысячы праглядаў за выпуск, потому што гэта нікому не цікава. Зараз сярэдні паказчык па канале, вось 63 выпускі, 1,5 мільёны праглядаў, гэта недзе па 20 тысяч у сярэднім за выпуск праглядаў. То бок гэта цалкам нармальна, гэта цалкам эфектыўна для нішавага контента пра беларускую музыку, умоўна кажучы. Калі мы возьмем за capacity 10 мільёнаў, 9 мільёнаў, так, то нішавы праект, які там распавядае пра беларускую музыку на ўзроўні 20 тысяч праглядаў за выпуск, гэта цалкам класны вынік, якім я асабіста вельмі задаволены. Гэта можна неяк параўнаць з тым, што было з праглядамі на Ultra Music? То бок, там, я не ведаю, якія там у вас былі прагляды, але ці гэта тыя самыя 20 тысяч чалавек, якім цікава беларуская музыка на беларускай мове? Я выкладываў недавно статыстыку 2014 года з Ultra Music. Зараз я нават магу яе пашукаць. Гэта не так складана, тому што яна недалёка яшчэ схаваная у профілі маім. Зараз я пашукаю. Я памятаю, што ў нас вось было недзе ў пікавы момант па 3000 праглядаў унікальных наведвальнікаў на дзень у 2013-2014 годзе. Калі казаць пра тое, колькі контенту мы рабілі, то вось лічбы. За 2014 год 1 мільён унікальных карыстальнікаў, 1090 артыкулаў і навін, 189 фотарэпортаў, 1885 анонсаў канцэртаў, і плюс тады яшчэ не было стрымінгаў, таму рэлізы яны адбываліся вось проста пляцоўкі біліся паміж сабой за права зрабіць эксклюзіўны рэліз нейкага альбому, напрыклад. Я памятаю, што мы вось вельмі там ваявалі з музычнай рэдакцыяй Еўрарадыё за права зрабіць гэты рэліз. Вось у нас было за
2013 год 77 релизаў на сайте. Это синглы, альбомы, і было 22 405 спампоўванняў гэтых альбомаў і 112 тысяч праслухоўванняў. Ну, то бок, гэта вельмі круты вынік для нішавага рэсурсу. Я думаю, што нават цяпер, которые нішавыя і не толькі рэсурсы не могуць пахваліцца такімі тэмпамі і такімі вынікамі. Монтажная склейка. Александр, вы кажаце, што гэта нішавы праект. А чаму беларуская музыка гэта нішавы праект? Таму што, ну, гэта ж музыка, усе слухаюць музыку. Чаму Не, гэта такая ж ніша, як, напрыклад, там, ну, не ведаю, мастацтва, літаратура, як там, не ведаю, рэсурс, які піша толькі пра палітыку, гэта таксама нішавы рэсурс, умоўна кажучы, спецыялізаваны. Таму я і расцэньваю музычны нейкі праект, які піша нават, ну, там, глобальна пра музыку. Гэта і поп-музыка, і нейкія андэграундныя гатункі. Это таксама нішавы праект. Окей. Ну, то бок вы не ўкладаеце сэнс, што нішавы проста як ён займае сваю частку, гэта не... Ён не... Я не кажу, што гэта нейкі андэграунд, так? Я не кажу, што гэта, ну, вось, першапачаткова нейкая там не вельмі запатрабаваная тэма. Я кажу пра тое, што гэта, ну, вось, ніша, таму што ён абмежаваны у сваім рэсурсе, так? Я распавядаю толькі пра музыку, выключна пра музыку, і выключна пра беларускую музыку, што яшчэ больш яго абмяжоўвае. І робіце гэта на беларускай мове, што хутчэй за ўсё таксама. Ну, я скажу так, я не бачу нейкіх абмежаванняў, ну, вось, з боку аўдыторыі. Час ад часу прылятаюць нейкія каменты, што размаўляйце на нармальным, але, ну, такіх каментаў там, ну, не ведаю, менш за 1%, таму што, ну, шмат ад украінцаў, напрыклад, каментароў, дзякуй, усё зразумела па-беларуску, з задавальненнем глядзім, у вас прыгожая мова, у вас класная музыка, працягвайце, калі ласка. Шмат каментароў ад людзей, якія: «О, дык я ўсё разумею, класна». Ну, то бок, гэта проста бар'ер першапачатковы, які складана пераадолець. Але калі тэма табе ад самага пачатку цікавая, ты будзеш глядзець і па-беларуску, таму што ты разумееш, добра ты разумееш беларускую мову. Ты проста думаеш, што ты яе не разумееш. Але калі табе нешта цікавае распавядаюць і якасна гэта робяць, то ты будзеш глядзець, таму што у цябе няма іншых варыянтаў. І задача там, напрыклад, зараз беларускага ютубу стварыць нейкую унікальную прапанову, якой больш нідзе няма, каб яна проста была цікавая, сапраўды цікавая, каб у чалавека не было выбару. Ён па-руску гэтага не зможа паглядзець нідзе. Ну, паспрабуй, пашукай, можа ты знойдзеш. Не? Ну, калі ласка, да мяне. Я рады ўсім. Можам трошки вярнуцца ў журналістыку, перыяд, калі журналістыка была яшчэ ў Беларусі. Вось у вас было некалькі відэа пра Міхалка была, апошняе відэа, дзе вы звярнулі ўвагу на яго не самы лепшы стан. Было відэа пра альбом Лявона Вольскага, дзе ён вам таксама не вельмі спадабаўся. А як было ў Беларусі? Ці была магчымасць атрымаць, так бы мовіць, улыч пасля кепскіх рэцэнзій? Пра выпадкі з іншымі журналістамі мы ўсё ведаем. Што ў вас было? Былі нейкія негатыўныя водгукі, якія маглі перарасці ў нешта такое фізічнае? Не, канешне, негатыўныя водгукі былі, але у нейкія фізічныя нават пагрозы. Мне падаецца, такое было там, можа, 1 ці 2 разы. Я распавяду зараз, як это было, але ў астатнім гэта вельмі траваедна было, ну, просто там пастварыліся з эстрадай беларускай, дык увогуле вельмі прыемна працаваць, яны коцікі. Ты напісаў нейкі там свой пасквіль з песні году, табе тэлефануюць, кажуць: «Навошта ты мяне абражаеш?» А ты кажаш: «Ідзе, я тебе абражаю».
Ён чытае тэкст, кажа, ну сапраўды нібыта нідзе, дык вы шчыра гэта ўсё напісалі? Кажу, так, шчыра. Ну дзякуй шчыры. Я кажу, ну і вам дзякуй за творчасць, працягвайце, мне будзе карміцца натхненне дадатковае. Ну і ўсё, а паціснулі адзін аднаму руку, разышліся. Чалавек, які захацеў нешта зразумець, ён зразумеў, чалавек, які не захацеў зразумець, не зразумеў. Сёстры Груздзевы пасля таго самага інтэрв'ю яшчэ 3 дні мне падзякі пісалі, казалі, што вельмі класнае інтэрв'ю, вельмі потым шчыра прачыталі. паразмаўлялі, вельмі прыемны чалавек, і класна, што вось такая у нас размова шчырая адбылася. Самы непрыемны кейс у мяне адбыўся з Віталікам артыстам, просто таму, што чалавек прыйшоў на інтэрв'ю, прычым гэта была ініцыятыва з яго боку. Ён тады ладзіў канцэрт у Мінскай-арэне, якую яму трэба было сабраць. Як вы разумееце, гурт без білета — гэта не той гурт, які ў стане сабраць вось паўнюткую Мінскай-арэну. Ну вось, ён прыйшоў на інтэрв'ю, мы з ім паразмаўлялі нібыта ўсё добра было. Ну, пытанні ў мяне час ад часу бываюць паскудныя, не самыя зручныя для суразмоўцы. І пасля ён мне патэлефанаваў і сказаў, што ён адчуў негатыў з боку журналіста, і ў яго ёсць пытанні па арфаэпіі. Што б гэта не значыла. Ну, пасля гэтага я яму прапанаваў і ён хацеў бы атрымаць гэты тэкст на вычытку. Я яму прапанаваў 2 варыянты. Я яму дасылаю тэкст, і ён проста правярае факталогію, каб там прозвішчы былі ўсе правільна напісаныя, каб там не было нейкіх там з майго боку памылак фактычных, там дат, імён, паслядоўнасці, ці гэты тэкст увогуле не выходзіць. Ён сказаў, што ён хоча яго менавіта на вычытку, каб дапісваць і выдаляць тое, што ён хоча. Я сказаў, што ну тады я табе, прабач, не змагу дапамагчы сабраць Мінскай-арэну. Вось. Пасля гэтага ён запісаў відэа, у якім было шмат хлусні пра тое, што я нібыта абражаў Ганну Шаркунову, пра якую мы там размаўлялі, пра тое, што я яму задаваў нейкія паскудныя пытанні пра яго развод, і што ён хоча зберагчы стасункі са сваёй былой жонкай. Ну, з майго боку ўсё было вельмі тактычна, вельмі тактычна, і наколькі я ведаю, там праблема ў самім артысце была пры гэтых разрыве стасункаў. Вось, і пасля было яшчэ 3 інтэрв'ю ці 4 з яго боку, дзе ён заўсёды распавядаў з задавальненнем пра канфлікт з онлайнерам, і аднаго разу нават сказаў, што шкада, што вось гэтага журналіста нельга выклікаць на баксёрскую бойку на Кастрычніцкай, я б яму там паказаў Кузькіну маці. Ну, добра. Ось, з майго боку заўсёды лепшая тактыка — гэта маўчанне. Чалавек сам усё зробіць, каб сябе закапаць яшчэ больш. Ну, так і адбылося на самой справе. А пасля відэа пра Міхалка фанаты Міхалка вам не пісалі ў лічку, не казалі нічога? Знойдзем цябе ў Варшаве. Дык вось чаму вы на канцэрты не ходзіце. Слухайце, на самой справе пасля вось другога відэа пра Міхалка, не першага, а другога, было шмат размоваў пра тое, што нібыта гэта жоўтая журналістыка, што гэта капанне ў бруднай бялізні і гэтак далей. Мяне заўсёды засмучае тое, што людзям не падабаецца не сам факт наяўнасці гэтай бруднай бялізны ў публічнай прасторы, а факт капання ў ёй. То бок, калі чалавек публічна стварае прэцэдэнт і са свайго асабістага жыцця робіць шоу, табе проста прад'яўляюць прэтэнзію, што а чаго ты у гэтым капаешся? Ну, камон, ребяты, ну, чалавек, у дадзеным выпадку Міхалок, зрабіў усё для таго, каб гэта абмяркоўвалі і пра гэта размаўлялі. Ён ніколі не хаваў ні сваіх стасункаў з былой жонкай, ні сваіх стасункаў з цяперашняй жонкай. Гэта ўсё адбывалася ў публічнай прасторы. Плюс у мяне няма нейкіх у відэа
таких маніпулятыўных рэчаў, там просто выкладваюцца 5 тэорый, што на самой справе здарылася з Міхалком, таму што ніякіх іншых крыніц просто няма. Я спрабаваў паразмаўляць і з Антонам Азізбекянам, былым прадусарам Ляпіса Трубецкога. Я спрабаваў размаўляць і з Мышкевічам, былым басістам Ляпіса Трубецкога. Я спрабаваў размаўляць і з сынам Сергея Міхалка, Паша Міхалком. Усе яны адмовіліся размаўляць. Усё, што яны мне казалі, гэта не публічная інфармацыя, яна асабістая. І тое, што ёсць у выпуску, ну, гэта дастаткова такая лайтовая версія таго, што на самой справе адбывалася ў стасунках Сергея са сваімі блізкімі і са сваім гуртом. Плюс я лічу, што гэты выпуск, ён, наадварот, камплементарны дастаткова. І тыя, хто даглядзеў яго до канца, я думаю, маглі гэта зразумець. Ну і сама статыстыка гэтага відэа, яна ўсё кажа сама за сябе. То бок, умоўна кажучы, клікбейтны контент адрозніваецца ад неклікбейтнага якаснымі паказчыкамі, якаснымі KPI гэтага відэа, таму што калі ты клікаеш на нейкі тэкст ці відэа і атрымліваеш не тое, што ты хацеў, ты хутчэй за ўсё проста сыходзіш. Але на гэтым відэа 95% станоўчых лайкаў, на гэтым відэа прыкладна 40% дагляду, што для Ютуба лічыцца супер-топ. Вось, і на гэтым відэа шмат на самой справе вельмі пазітыўных водгукаў. Плюс скажу, што пасля гэтага відэа на Buy Me a Coffee у мяне была одна адпіска, вось з матывацыяй, што вельмі жорсткі выпуск пра Міхалка, і 4-5 падпісак. Ну, то бок, гэта проста сведчанне таго, што тое, што мне ставяць проста ў кпіну, тыпу, чувак, што ты зрабіў нейкую жоўтую журналістку? На самой справе гэтай жоўтай журналісткай не з'яўляецца. Окей, гэта не жоўтая журналістка, тому што гэта не жоўтая журналістыка. Окей. Дарэчы, пра маніпуляцыі. Я даглядзеў відэа да канца, і там яно, калі што, яно скончваецца прызывам да Міхалка. Міхалок, ты вельмі круты, давай зрабі яшчэ, як было раней. Гэта не маніпуляцыя, гэта не... Ось навошта гэты прызыў у канцы гэтага відэа? Навошта вы яго запісалі? Я думаю, што чалавек, які можа паглядзець гэтае відэа, улічваючы нашы стасункі, іх гісторыю, вось, і кантэкст, зможа зразумець, што нават Чарнуха, адзін з галоўных хейтараў Міхалка, заклікае яго ўзяцца за розум і не руйнаваць сябе у першую чаргу. Я ўжо не кажу пра кар'еру, я кажу проста пра чалавека Сергея Міхалка. Вось, і мне падаецца, што вось гэтая мяжа паміж тым, калі ты крытыкуеш нейкую новасць, музычную творчасць, і тое, дзе пачынаецца чалавечнасць, важна яе проста захоўваць, таму што гэта сапраўды можа заэфекціць нейкія сур'ёзныя перамены у псіхіцы чалавека, у яго стане ментальным. Мне б гэтага вельмі не хацелася. Окей. А калі лічыць, што вы лічыце ваш праект журналісцкім, ці добра, ці па журналістку такім чынам такія прызывы рабіць да героя свайго матэрыяла? Слухайце, мы ўсе з вами ўжо змірыліся з існаваннем журналістыкі меркаванняў, так? Окей. Ну хай гэта яна і будзе. Добра. Ага. Добра, вы вось зноў ж такі пра падтрымку чытачоў сказалі. Я хацеў бы пра яе крыху
распытаць. Я памятаю, вы аб'яўлялі збор сродкаў на праект. Гэта было, мабыць, год таму, можа, менш. Гэта памятаю. быў травень 2024 года. Ага. Ці вось дазваляюць гэтыя данаты і разавыя данаты і нейкія падпіскі рэгулярныя быць незалежнымі ад іншага фінансавання вашаму праекту? Ну, тое, што праект зараз выходзіць толькі 2 разы на месяц, а не раз на тыдзень, ужо кажа пра тое, што цалкам немагчыма сябе забяспечыць. Вось, але гэта ўсё роўна найбуйнейшы кейс у беларускамоўным Ютубе. Вось, зараз мяне падтрымлівае 87 чалавек штомесячна, то бок гэта падпісчыкі менавіта, якія падпісаліся на лоты ад 7 до 30 еўра на месяц. Вось, і усяго іх 277 было за ўвесь час. Вось пакуль я запусціў Buy Me Coffee, гэта найбуйнейшы кейс, які зараз ёсць, і гэта сапраўды класна, таму што я не толькі гэта раблю, падтрымайце мяне і нічога не атрымайце наўзамен. Кожны месяц я саджуся і ствараю для маіх падпісчыкаў, па-першае, плейлісты адмысловыя з цікавай сусветнай музыкай. Ёсць плейліст, які абнаўляецца рэгулярна з беларускай музыкай. Гэта закрытыя плейлісты, яны даступныя толькі для падпісчыкаў. Таксама пішу тэкст пра нейкую экзатычную музыку. У мяне быў тэкст пра кангалескіх электроншчыкаў, якія робяць вось свае музычныя інструменты са смецця з вуліц Кіншасы і пасля ствараюць электроніку. Быў тэкст пра аргентынскага джазавага банданеаніста Дзіна Салуцы, вельмі крутога, вельмі яго люблю. Пра манголаў The Who, гэта ўжо такія самыя вядомыя, сусветна вядомыя прыклады такой музыкі. Вось, шмат чаго, шмат экзотыкі, шмат цікавага. Гэта, контент, які сапраўды цікавы людзям, яны не адпісваюцца, гэта ўжо добры знак. Яны не пераходзяць на нейкія менш каштоўныя лоты, то бок ім падабаецца. Вось, я атрымліваю час ад часу фідбэк, што дзякуй, шыкоўны тэкст ці класныя плейлісты, нам вельмі падабаецца. Адпісак на самой справе не шмат, падпісак больш. Таму я адчуваю, што рухаюся ў правільным накірунку. Класна. Вельмі класна чуць, што ваш праект самы крупны сярод тых, хто падтрымлівае. Але не класна чуць, што самы крупны гэта 97 падпісчыкаў. 87. 87, гэта спойлер, гэта калі выйдзе ўжо будзе 97. Гэта на самой справе ўсё роўна вельмі класна. 87 чалавек, якія стала, уявіце, што вам трэба весці сваю картку, падпісацца, разумець, што гэта будзе штомесяц з вас грошы нейкі здымацца. І ўлічвайце, што 70% маёй аўдыторыі знаходзіцца ўнутры краіны, адкуль немагчыма падтрымліваць праект. Ты не можаш падпісацца на Сепультуру з Беларусі, таму што Buy Me Coffee працуе праз Stripe. І гэта адразу падніжае колькасць гэтай аўдыторыі, якая здольная падпісацца на праект і падтрымліваць яго грашыма. Калі ласка, 70% там, толькі 30 можа падтрымаць. З гэтых 30 дзякуй, што ёсць 87, якія робяць гэта стала. І плюс, калі вяртацца да размовы пра нейкія там найбуйнейшыя паказчыкі,
то мне падаецца, што у нас медыа-блогеры не зусім умеюць правільна карыстацца вось самой філасофіяй там Патрыона, Баймі кофе, яны не ствараюць нейкую дадатковую каштоўнасць да гэтай падпіскі. Умоўна кажучы, вось мы робім контент, ён у публічным доступе, вось падтрымайце нас да яго, але чалавек і так можа яго знайсці ў вас. Дайце яму нешта эксклюзіўнае, унікальнае. Дайце ему адчуць сябе нейкім асаблівым чалавекам, таму што ён падтрымаў вас. Гэта ж твая ўдзячнасць, гэта падзяка за тое, што нехта табе штомесяц пераводзіць нейкія грошы, падтрымлівае цябе. Гэта твая аўдыторыя. І шмат хто просто запускай Баймі кофе з такім, маўляў, вось у мяне ёсць Баймі кофе. Падтрымайце мяне. Дзякуй, канешне, але гэта не цікава. Ты мусіш атрымліваць нешта яшчэ. І гэтая камунікацыя, гэта таксама вельмі вялікі кавалак працы, вось пабудова гэтага кам'юніці, якое вось менавіта выбірае цябе і выбірае плаціць табе за тое, што вось ты нешта робіш вельмі важнае, цікавае. Мне падаецца, што такіх зараз прыкладаў не так шмат. Дарэчы, колькі часу займае пабудова гэтага кам'юніці, падтрымка яго, стварэнне эксклюзіўных рэчаў, якія вы робіце? Прыдумванне, зноў жа, што гэта павінна быць? Я не магу сказаць, сколькі гэта часу займае, таму што гэта адбываецца паралельна. Так, я працую над праектам, я працую там у каментарах, нейкую дыскусію вяду, я працую над сваім тэлеграм-каналам, у якім таксама нешта пішу, нейкія стасункі ў мяне з аўдыторыяй. Я пішу у закрыты чацік для супорцераў Сепультуры, дзе таксама нейкія дыскусіі адбываюцца. Вось. І сама філасофія праекта, сам неймінг праекта ўжо закладзеная нейкая пабудова кам'юніці, разумееце? Гэта міністэрства, гэта аб'яднанне вакол нечага. Умоўны там ёсць нейкі міністр і ёсць вось міністэрства цэлае, у якім ёсць чальцы. І гэта першае народнае міністэрства, як гэта называю, так? І гэта таксама стварае нейкую там такі метафору аб'яднання вакол нечага. То бок гэта такая праца, якая адбываецца ўвесь час. Што да напісання вось музыку нейкую новую я слухаю вось кожную пятніцу. Я саджуся, гляджу, якія новыя альбомы выйшлі, там праслухаю іх, нейкія песні сабе ў нейкія папачкі складваю, пасля ўжо там кампілюю гэта ўсё ў плейліст. Беларуская музыка таксама нешта выходзіць і адразу дадаю у там плейліст, які абнаўляецца. Тэкст, гэта звычайна там вось 4-5 гадзін, таму што ў мяне ўжо, в прынцыпе, ўсё структуравана, калі ты ведаеш, дзе і што шукаць, гэта не так ўжо энергазатратна, таму што галоўнае там падабраць нейкі правільны фокус, нейкі наратыў, праз што гэтую гісторыю пачынаць і як яе разгортваць. Але тут ужо, бачыце, маё пісьменніцтва таксама дапамагае мне ствараць нейкія тэксты, якія проста цікава чытаць, не толькі таму, што там музыка будзе цікавая, але таму, што там за гэтым яшчэ нейкая гісторыя ёсць. Алексей? Что-нибудь? У мяне пытанняў больш няма. У цябе пытанняў больш няма? Класна. Александр, тады дзякуй вялікі, што да нас прыйшлі. Поспехаў вам з прэзентацыяй вашай кнігі. Чакаем новых выпускаў Сепультуры. Дзякуй вам, было вельмі цікава. Супер, дзякуй вам за размову. Добрага дня. І вам. Пакуль.